У Беларусі скончыліся моцныя снегапады, і праз некалькі дзён пачаліся яшчэ больш моцныя маразы. Сняжок блішчыць, як маленькія діаментыкі на сонейку. Побач рака Свіслач. Схіл тут даволі стромкі, і ўнізе рака. Рака не замерзла, але калі прыгледзецца, над ёй ідзе пара ад марозу. Вось такая шыкоўная панарама з гэтага схіла адкрываецца на горад. Удалечыні відаць галубятні сіненькія, там людзі трымаюць галубоў. І зусім далёка кропачкі птушак не ўляцелі. Усім прыемных зімовых дзён!